У Беларусі працягваецца падпісная кампанія на другі квартал гэтага года. Завершыцца яна 31 сакавіка. У жыхароў Гомельскай вобласці вялікі выбар. Сёння ў нас выдаецца звыш 100 перыядычных выданняў. З іх 24 дзяржаўныя рэгіянальныя газеты. Сапраўдны флагман сярод іх – Гомельская праўда. Па папулярнасці і тыражы яна сярод лепшых у рэгіянальнай перыёдыцы ўсёй краіны. Але толькі друкаваным выданнем журналісты не абмяжоўваюцца. Па сутнасці, сучасная Гомельская праўда – гэта холдынг. Тут працуе ўласны выдавецкі дом, другі год у эфіры гучыць «Праўда радыё». Такое шматграннае развіццё – патрабаванне часу. Адпавядаць яму імкнуцца і раённыя друкаваныя СМІ. За мінулы год іх прысутнасць у сацыяльных сетках павялічылася амаль у 1,5 разы. Колькасць падпісчыкаў у групах узрасла да 176 тысяч. Пры гэтым многія выданні размяшчаюць на сваіх інтэрнэт-старонках не толькі фотаздымкі, але і відэа ўласнай вытворчасці. Напрыклад, «Светлагорскія навіны» у мінулым годзе запусцілі аўтарскі праект «Дзённікі фестывалю «Славянскі базар». На працягу тыдня журналісты онлайн асвятлялі фестывальныя падзеі ў сацыяльных сетках. У цэнтры увагі былі ўдзельнікі, ураджэнцы Светлагорскага района. Да таго ж, тут рэалізавалі адну з самых цікавых навацый у свеце друкаваных СМІ. Цяпер на газетных старонках пры жаданні можна знайсці не толькі тэксты і фотаздымкі. Внедрілі мультимедійны контент са страніц нашай газеты, можна смотреть відео. Не просто можна пачытаць, но ещё можна увидеть. У нас живая газета.